Прывітанне, сябры. Не аднойчы мы з вами ўжо ўздымалі тэмы знешнасці, якасцяў чалавека і заўжды сыходзіліся на тым, што ўсе мы абсалютна розныя, але ўсё ж такі кожны па-свойму унікальны. Мы па-рознаму выглядаем, па-рознаму апранаемся і нават па-рознаму думаем. І на адну і тую ж падзею у кожнага можа быць сваё меркаванне. Па-руску гэта будзе «иметь свою точку зрения». Але ж нам трэба сказаць па-беларуску. І калі перакладаць літаральна, то што атрымаецца? Точка, кропка, зрение, зрок. Што атрымліваецца? Кропка зроку? Не, гэта неправільна. Точка зрения па-беларуску – гэта пункт гледжання. У мяне свой пункт гледжання на гэту сітуацыю скажаце вы, і гэта будзе слушна. Галоўнае, вучыцеся не толькі выказваць свой пункт гледжання, але і слухаць свайго суразмоўцу ці апанента. І ні ў якім разе не апускайцеся да абразаў, бо ўзаемапавага – наша ўсё. Да сустрэчы, сябры.